Вітаю, вы слухаеце і глядзіце Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Міхась Ільін. А госці нашай студыі сёння гэта удзельнікі культавага гурта «Разбітае сэрца пацана» і проста хорошыя ребята Дзяніс Тарасенко і Павел Гарадніцкі. Прывітанне. Мы тут Прывітанне, сябры, мы кланяемся. Для тых, хто не глядзіць нас на камерах, мы кланяемся. Нізка. Притом один одному. Паша, я кланяюсь табе. А я табе. Так, давайте, хлопцы, пачнем з галоўнага. Для чого мы вас сёння паклікалі да нас. 25 апрэля «Разбітае сэрца пацана» адыграе вялікі канцэрт у сталічным клубе «Рэпаблік». У сваіх соцсетках вы ўжо анансуеце яго як галоўны канцэрт гурта года. Таму у меня справядлівае пытанне. Это мы гурт года? Ну, это так само хотел запытаться. Что, нам дали гурт года все-таки? Все ж Як таки галоўны канцэрт вашего гурта года? У гэтым годзе. У гэтым годзе. Так, безумоўна, это факт. Ну, Хоць ён яшчэ не адбыўся, але мы ўжо думаем, ну, ведаеце, у нас, ну, я думаю, что у нас кожны канцэрт ён галоўны, у нас няма таких як бы другасных і першасных канцэртаў. Мы на кожным канцэрце выкладваемся як у апошні раз. Як у апошні раз. Ну, вось менавіта тому я хацеў запытацца. Вот пасля 25 апрэля вот РСП будзе жыць увогуле? Вы там не збіраеце разваливаться? Что такое? Ну, як сказаць, может быть, мы очнемся где-нибудь там к 27 апреля. А уже после 27-го будем снова жить. Естественно. Снова будем жить. Да. Шкода, не атрымалася эксклюзива. А что, вы хотели, как мы распались? Ну, так бы эксклюзив бы. Ну, можем на 26 апреля распасться. Я думаю, что мы так и зробим. Да, с 26 по 28 мы распадаемся. Масштабный концерт. И разлагаемся. Да. Ну, после походу центральный знову складаетесь. Складанка будет. Нас связывают финансовые обязательства один перед другим. Поэтому мы не можем просто так взять и как Битлз развалиться. Ну, есть контракт еще на 8 альбомов и на 10 клипов. Дело все в том, что наши паспорта не у нас. Ну, там мы бы хотели распасться. Да. Ну, где там? Не выйдет. Паспортистка не дает. Добрая новина для всех прихильников вашей творчести. 22 марта отбылася историческая фигня, как бы сказал бы Оксимирон. У вас вышла первая беларускамоўная песня на запису. Давайте, можа, спачатку послухаем эту песню, так бы мовіць, у полуакустычнай версіі, а пазней параспавядаем. Таму гурт РСП, песня «Моя мінушына» на Еўрарадыё. От темноты, от пустыни не адаб'емся до завтра мы. Як бачыш, мне не до гэтых спраў, бо цягнуць хворага за спину, бо не ўздыхнуць і не паляцець, ды не убачыць далечыню. Моя минувшина со мной, моя минувшина со мной, моя минувшина со мной, моя минувшина со мной. Я не могу более так жить, я не могу более лететь, неужо не бачна земли? Мне б да яе хуткім голубам, мне б да яе шарым ваўком, калі б яны што смаглі. Моя минувшина со мной, моя минувшина со мной, моя минувшина со мной, моя минувшина со мной.
асвятляе вершнікаў тваіх. Моя минувшина со мной, моя минувшина со мной, моя минувшина со мной, моя минувшина со мной. Гурт РСП «Моя минувшина». Дякую. До речі, колькі гурту ў гэтым годзе спаўняецца? Гурту РСП ў гэтым годзе спаўняецца 14. 14? Да, з 2005-го. Складаны ўзрост. Ну, з 2005 быў першы канцэрт у нас вот, у клубе графіці, якраз хутка. Мы просто ўсё планируем адзначыць наше 10-годдзе, як бы юбілей. А тут уже вот... А тут уже 15-ку надо трэба. Трошки промахнуліся вже. Ну, адзначым разам 15-ку і 10-ку. 14 год, і ось толькі зараз прыйшлі да беларушчыны. Ну, гэта не песня гурта «Разбіта сэрца пацана». Гэта кавер. Гэта кавер на песню гурта «Склеп» «Моя минувшина». Вось, мы просто взяли песню гурта «Склеп» і выканалі як бы гэтым складзе. Наколькі разумею, Дзяніс, вы ў гэтым гурце гралі? Так, я іграў у гурце «Склеп». Гэта як бы песня майго аўтарства. Вось, просто, ну, неяк так склалася, што я ўжо не памятаю, чаму гэта песня перакачывала ў рэпертуар. Гісторыя такая была. Мы рыхтаваліся да канцэрта 100 год БНР, і прыйшла нам у галаву такая думка, чаму не спець гэтую песню, бо яна як бы вельмі пасуе, яна пра гэта, пра ўсё. І мы пачалі рэпеціраваць і сыгралі, карацей, на канцэрце, тады каля опернага, і па мнагачысленным просьбам людзей, якія чулі яе лайв ужывую, да, мы яе запісалі. Вось. Ну, а калі ўжо запісалі, што там яе ў палішцы, ў шуфлядке трымаць і слухаць па начам самастаятельна. Мы апусцілі ў масы. Вось. А што за гурт «Склеп», калі караценька распавесці? Ну, это быў такі гурт «Склеп», такі рок-гурт беларускі. Ён існаваў дзесьці з пачатку 90-х да там пачці што да канца 90-х. Вось. Ну, мы ігралі, выступалі на нейкіх там пляцоўках, на вольных танцах, вось. На басовішчы. Съездили на басы один разочек. Вось. Вот такі гурт «Склеп». Дарэчы, у гэтым гурце у свой час іграў басіст Андрэй Шыткавец. Ён потым стаў басістам песняроў. Вось. Ігор Сухарукаў стаў барабаншчыкам. Божачкі ты мой, прабачце. Силикон, The Stokes. Ось ён зараз у Силикону, Stokes грае. Ну, красі так, праз нас прайшлі музыкі, якія потым там, ну, не згубіліся, а пайшлі далей. А я гэтую песню «Моя минувшина» пачуў, калі яшчэ заканчваў школу, рыхтаваўся паступіць у універсітэт, прачуе па радыё, там, культура, ну, карацей, радыёкропка звычайная, дома. І мне так спадабалася, думаю, о, клас, такі вот. Такая андэграундная музыка ў Беларусі на беларускай мове, цікава. Паступае на першы курс, а там я сижу. Да, паступае. І у нас быў дзень студэнта, і гэты хлопец бярэ гітару. У яго яшчэ былі даўгія валасы і акуляры такія. Ну, все як на календарыке. Як у зайца з мультика. Как на календарыке. Да, былі такія календарыкі, рабіла БМА. Там Дзяніс гурт «Склеп», і ён у акулярах такіх вялізных, і даўгія валасы былі. Да. І ён бярэ гітару і пачынае граць эту песню. Кажу, о, адкуль ты это знаеш? Я чую недавно по радыё. Ён кажа, это моя. Без лишней скромности. Да, да. Мне страшно запытаць, а колькі вам было год? Ну вось, дарэчы, як напісаў Віталь Супранович у соцсетках, я так не падлічваў, роўна палавіна майго жыцця
існуе гэта песня. І вось зараз, паважаныя слухачы, вы можете як бы адгадаць гэты маленькі конкурс-загадку. Колькі ж год песні і колькі год мне? Окей, можа нават нешта разыграем пазней. Разыграем вас па поўнай. Окей. А якая стылістыка была гурта? Што гэта было? Ну, мы ігралі беларускамоўны рок, там шмат хто нас параўноўваў з Улісам, казалі, што яшчэ так паралельна існавала такая група «Экзіст». Вось, там граў наш басіст, цяперашні басіст. Цяперашні, да, Эндрю. Сур'ёзна, Ён граў з «Экзіста». Я яго падабраў літаральна. І вы ж паездзілі, наколькі я помню, музычная газета, я тады выпісваю, я бачу, там і фоткі пісалі, што і склепы «Экзіст» ездзілі з НРМ. Много было канцэртаў па Польшчы. Там мы трошкі пайгралі, да, з хлопцамі. Такія, карацей, падаючыя, я от жа запомню, што падаючыя надзеі, новая... Маладыя рок-гурт. Альтэрнатыва. То бок такі цікавы рок. Не Deep Purple, короче. Да. Не AC/DC. Не гаўна-рок, а такое, што тоже. 24-го выступалі ў кіеўскім скверы на Дне волі. На стагоддзе БНР выступалі каля опернага. Вот скажите, не было неяк страшно выступаць на такіх мерапрыемствах? Нам не страшно выступаць. Ну, па-першае, чаго бы павінна быць страшна? А што баяцца? Нас і так нідзе не круціць. Ну, як бы забараніць нас немагчыма, тому што нас, што нас забараняць? Ну, магчыма, я не ведаю, беларускія музыкі вось у снах сняць вось гэтыя чорныя спісы, якія забароняць ім пазней выступаць, магчыма. Нема такога страху? Не, мы ніколі іх не траплялі, хаця былі нейкія... Казалі, што ёсць нейкі там спіс, нейкі там аркуш паперы, на якім там нашыя прозвішчы. Ну і што? Ну, по крайней мере, людзі, вывучаць хоць нашае прозвішча. Не будуць блытаць нас. У нас узнікалі некалькі разоў пытанні, але не столькі там з апазіцыяй, да, грамадскай, палітычнай, колькі з тэкстамі. Не заўсёды хацелі нам дазваляць канцэрты, бо казалі, што у вас у тэкстах ёсць, вы нелицеприятно адзываецесь пра адну катэгорыю граждан. Про какую гэта дакладна? Дрявую. Мы думалі, пра каго. Да. Ну, аказваецца, пра геяў. Хаця у нас нічога пра геяў дрэннага. Толькі добра. Да, толькі... Я спрабую згадаць вашу творчасць, і, здаецца, нічога такого... Не, ёсць там песня одна, синус-косинус, там есть такие радки, но слово «обидное педик» никак применить к ним нельзя. Ну так. И все, камень преткновения, понимаете? Разумела. От 25 сакавіка... Хаця, калі б яны удумаліся ў сэнс гэтай фразы, яны б, наадварот, сказалі, што, так правильно, все правильно, що тут такое? Ну, калі працягваць тэму нейкіх забаронаў, то вось 25 сакавіка, пэўна, ведаеце гэтую гісторыю, што былі затрыманы 4 музыканты: Левон Вольскі, Павел Аракелян, Ігор Варашкевіч і Зміцер Валетюшкевіч. Трапілі ў міліцыю. Хіба што магчыма... Іх жа адпусцілі потым. Адпусцілі, але тым не менш 3 гадзіны прасядзелі ў пастарунку. У вас ніколі не было нейкіх падобных гісторый з міліцыяй? Бывало, где-то мы в Бресте играли, да? Былі, да, один раз. Пришли менты и отрубили рубильник нам. А калі гэта было? Гэта было давно, як бы на пачатку нашай творчасці. Вось. Колькі год таму назад? Гадоў, можа, 10 таму назад, да? Ну да, штосьці каля таго. І мы пачалі іграць песню БРСМ. Здаецца, ці што мы там пачалі іграць? Не БРСМ. Ну, карацей, некую песню, і просто прыйшлі людзі ў форме і такія: все, рубільнік выключылі, і все. Просто я сам з Брэста, я такой гісторыі не памятаю, насамрэч. У Брэсцкай крэпасці? Ну, там непадалёку, там быў нейкі клуб. Клуб «Кирпич». Можа быць, «Кирпич», так, недалёка ад Брэсцкай крэпасці. У Менску каля вакзала, помніш, таксама нейкі клуб быў, там таксама нешта... Катакомбы. Ага. Было такое, да. Ну, але так вот, каб конкретно затрымліваць і весці ў пастарунак, такого не было. Чаго не можам сказаць пра тэатр? Окей. Што тычыцца канцэртаў, то зразумела. У вас просто такая творчасць, часам ваш лірычны герой, просто і мова кажучы, гопнік. У вас у саміх не было нейкіх просто
жыццёвых такіх вось гісторый, калі вы там трапляліся у міліцыю, не звязаны з музыкай? Было парочку прыводов. Чего по молодости только не... Мы не один бывало. раз, вяртаючыся з тура, трапілі ў апорны пункт. Да. Ну, не Нас- по нашай вине, А по вине по вине людей, продавщицы, якія... этой, проводницы. Ну, да, да. Што вы такого ўтварылі? Не, мы нічога, з намі просто ехала дзяўчына, якая там некультурна сябе паводзіла. Яна як бы лічылася вроде як нашай фанаткай. Ну, мы адкрысціліся ад нее. Открестились, а тем не меньше нас Да, з проводница вагона ўсіх. выкликала милицию, и как бы мы, ну, стояли побач, и она, о, вот эти, этих берите. Все, нас завели в опорный пункт, Короче, але мы- хутенько да. отпустили, потому что, ну, нам шить Мы няма все, што. мы все, короче, всю вину На яе. на ее, да. Спихнули. Зразумела, раз вы узгадалі канцэрт у Брэсце, таксама у меня есть одна такая цікавая гісторыя, звязаная з канцэртам у Брэсце вашым, які быў, здаецца, калі не памыляюся, у мінулым годзе. І гісторыя заключаецца ў тым, што гурт «Разбітае сэрца пацана», скарочана, шмат хто называе РСП. Угу. Была такая цікавая сітуацыя, што вы выступалі з розніцай ў некалькі тыдняў з такім гуртом, які называецца ЛСП. І самае цікавае было тое, што арганізатары гэта і першага і вашага канцэрта і гурта ЛСП быў адзін і той же чалавек, это Зміцер Назараў, з прома-суполкі, як называецца, прома-суполка зала чакання, калі не памыляюся. І мне просто мои сябры распавядалі гісторыю аб тым, як яны прыходзілі набыць квіткі на ваш выступ, і просто разам з імі прыходзілі нейкія маладыя дзевачкі, якія там памыліліся і хацелі набыць квіток на гурт ЛСП, але Купили набылі на РСП. на РСП. Дайте нам на ЛСП, коли ласка. Тлы билеты. А он говорит, ну, девочки не выговаривают просто литеру «Р», ну, дадим им на РСП. Ну, что ж, мы уже будем здекуваться з их, как бы, дефектов фикции. Не, Может быть, так это было. Не, просто хотел запытаться, вось пасля популярности, пасля з'яўлення такой з'явы, як гурт ЛСП, можа у вас не пашырылася колькасць прыхільніц? Выпадковых прыхільніц. Я спадзяюся, што ён, ну, толькі, як бы, будзе пашырацца і пашырацца. Як, дарэчы, ставіцца да ЛСП? да ЛСП, так. Ну, я не то, что там фанат, ну, малайцы. Это тое, што яны прарабілі такі шлях там ад нейкіх клубных канцэртаў да Мінск-арэны, это супер заўсёды вызывае павагу. І, ну, музыка мне з прыходам Пеці Клюева, яна больш такая цікавая становіцца. Больш жывая? Ну, па-першае, жывая, да. Я не слухаю ЛСП. Дзёня не. Не мой формат. Старпёр. Да не, просто не мой формат. Мне такая музыка, как бы, ну, не падабаецца. Як увогуле ставіцеся да рэпчыка, так бы мовіць? Я ніяк. Ніяк. Ну, мне вельмі падабаецца олдскульны рэп. Не новая школа, а вот там Кровосток. Вот сорвал с языка. Ну, Кровосток, Баста, Кровосток, так, пару там, песен. ну, вот Каста там старого образца, да. Ну, Каста Ну, и Баста. да. Две разные группы? Как ЛСП и РСП, прикладно. Ну. Вот что Тима Белорусских, что Макс Корж, что ЛСП, вот гляди, я не прыхільнік, але, ну, рэспект за тое, што, ну, за прадукт. Як бы не знаю, наколькі ён мастацкі вартасці мае, да, каштоўнасці, але, ну, што людзі пашуць, людзі робяць, і гэта, ну, як бы не стыдна. Ну, по крайней мере, не стыдна. Да? Ёсць поп-артысты, за якіх стыдна. А вот за гэтых не стыдна. Нормально. Гордасць за пацаноў. Ну да. Тым За больш, які- што свае. А за якіх Беларусы. артыстаў стыдна? Ой, можно я не буду называть. Ну, ёсць такие. Ну, эстрада, мы уже указали про это. За день 1000 иногда разов. бывает стыдно. За день, да. Ну, як бы за эстрадных наших артыстаў, ну, і не толькі наших. Ну, з Саладуха вы сябруеце, наколькі я ведаю. Ну, У вас, як сказаць. Ну, у вас быў нейкі выступ, некалькі Был год таму. коннект, да. Ну, сяброўствам цяжка это назвать. Не знаю. Это просто так, мы поделили пляцоўку. Ну, подзялілі грымёрку на... Нават не гримерку, нават мы Ну, гримерку яго не отдельно делили. было, да. Он сидел на офисе у директора, а мы были в гримерке. Ну, так перакінуліся парачкай. Чым? Як гэта атрымалася? Парачкай Гэта хукаў. калабарацыя ваша такая.
Як атрымалася, Коля Маторын запрасіў яго выступіць. Падумаў, што гэта дырэктар графіці. Падумаў, што гэта цікавая ідэя такого супольнага канцэрта. Ну, а Саладуху, ў прынцыпе, што ён... Абы бабкі капнулі там на рахунак, і все. Ці ў карман. Ну, Я думаю, што ён нават выступіў бы на якіх-небудзь там угодках БНР. Ну, каб запрасілі, просто ж не запрашаюць. Ніхто не дадумаўся запрасіць. Саладуха рубіць бабло, і як бы ён, мне здаецца, ён абсалютна всеядзін. То есть ему няма ніякай разницы, дзе выступаць, там, перад якой публікай выступаць. У Рублёўскім, запросто, у Рублёўскім. 5 косарей долараў, я выступаю в Рублёўскім. Ну, у яго яшчэ і дзеці таксама ёсць, а іх трэба карміць. Рэп-гурт у іх. Дзеці Саладухі. Так і По-моему, так и называецца? называется. Дети Солодухи. Дети Солодухи, да. Это в Рублевском выступаю, а Дети Солодухи в Евроопте, а потом меняются. Не, на материке. На материке, а потом меняются. Добра, давайте вось павернемся да тэмы беларушчыны. Все ж таки ваша першая песня. Калі не памыляюся, яшчэ недзе некалькі год таму, яшчэ перад альбомам «Посредством средств» вы заявлялі пра тое, што стреміцеся да таго, каб з'явілася больш беларускай мовы у вас. Але так все ж таки неяк стрымалі, але з пазненнем. Не, так мы стремимся. Мы до сих пор стремимся и стремиться будем. То есть мы ж сроки не обозначили какие-то там. Все больше и больше у процентным адносінах. Калі правесці нейкае такое статыстычнае даследаванне, вот, взять песню и по процентах колькі слоў. Белорусских, колькі русских. То их было 50-50, а зараз уже 56, допустим, процентов. Да, на 44. Ну, можна падзеліся сакрэтам, калі чакаеце наступны рэліз на беларускай мове. Чакайце. Усе чакаюць, і вы чакаеце. Хай гэта застанецца сакрэтам. Так. Добра, можа тады напрыканцы нашай размовы паслухаем яшчэ нейкую кампазіцыю. А што мы можам? А што мы можам? А мы нічого не можам. Песня называецца «Невясёлы». Гурт РСП. З невыдадзенага. Невеселый ці по-другому как-нибудь? Невясёлы. Невеселый. Эксклюзив на Еврорадио. Да. Ці невеселый, ці «Мама, я табе звоню». Мама, я тебе звоню с телефона автомата. Я сегодня не приду, во всем девчонка виновата. Убежала за другим и за третьим намечает, а со мной, когда говорит, все зевает и скучает. Бо я не веселый, неинтересный я, а тебе нужны приколы. Хохотушка ты моя, но только я не веселый, неразговорчивый, и от этого любовь подпорчена. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Убежала за другим и за... Нет, рассказал я анекдот. А мы можем переписать? Давай. Рассказал я анекдот, только ты не засмеялась. Сочинял я его всю ночь, но что-то мне не сочинялось. Расписался у КВН. А рассказал бы анекдот, такой ты не засмеялась. Это было в первом куплете. Да? Да. Записался у КВН. Все, давай. Угу. Ну, от жизненных проблем не спаслась. Смешная. Все, да. Давай. И рассказал я анекдот, только ты не засмеялась. Сочинял я его всю ночь, но что-то мне не сочинялось. Записался у КВН, на стендап сходил 2 раза, но от жизненных проблем не спасла смешная фраза. Бо
бо я не веселый. Неинтересный я, а тебе нужны приколы. Хохотушка ты моя, но только я не веселый. Неразговорчивый, и от этого любовь подпорчена. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Сегодня у нас в гостях был Павел Городницкий и Денис Тарасенко, гурт РСП. Нагадаю, что 25 апреля «Разбитое сердце пацана» отыграе великий концерт у столичном клубе «Репаблик». Это месяц, у якім все апрелі. І заваняли. Да, прыходзьце, будзе вялікі, і канцэрты будзе многа-многа сюрпрызаў. Апрэм вместе. Всем пакуль, заставайтеся на хвалях Еўрарадыё. Дзякуй. Дзякуй. Пакуль. Пакуль.